сябры, вітаем вас, уваходьте вы до нас. Сёння наша хата весялосці багата. Мы звычай зямлі сваёй зберагаем. Гостей дорогих хлебом с солью вітаем. Так, по вясковому теплой гостиной вітала Лунинская школа литературную суполку берасцейшчыны и гостей. По традиции свята распачала экскурсия, а працягнули литературные читанні. Сёлета фестиваль присвечаны 135-годдзю Якуба Коласа и Янки Купалы. Я буду читать творы Коласа. Колас – мой любимый поэт. Он писал правдиво и хорошо об родной своей стране. І ўрэшце кульмінацыя лунінскай восені – уручэнне дыпломаў пераможцам раённага літаратурнага конкурсу на лепшы аўтарскі верш сярод дзяцей і падлеткаў. Паліна Дашкевіч і Станіслав Войткус з Мікашевічаў, а таксама Настасья Свібовіч з Міжлесся – дыпламанты першай ступені. Пад небом бацькаўшчыны роднай словы Купалы грэюць сэрца зноў, а ў вершах Коласа заўсёды жывуць надзея і любоў. Мне вельмі падабаецца Колас, мы его ходзім і по школьнай праграме, і яго вершы мне вельмі падабаюцца, вось таму я вырашыла з дапамогай маёй настаўніцы Ніцевіч Ніны Владимировны. Мы з ней разам пісалі гэты верш. Сярод гасцей Надзея Ялянеўская, удава пінскага літаратара, журналіста, уражэнца Луніна, Мікалая Яляневскага. Менавіта ён быў ініцыятарам і заснавальнікам Лунинской восени. Мне всегда очень приятно приезжать в эту школу. Очень приятно, конечно, что дело Николая Васильевича продолжается. Приезжают на Лунинскую осень писатели Брестщины, приезжают талантливые детки, которые начинают свой путь в поэзии. Который год запар літаратара Берасцейшчыны збіраецца ў Луніне, каб у чарговы раз даказаць, духовны свет вышэй за матэрыяльныя каштоўнасці. Ну што яшчэ можа лепш за тое, што маленькі хлопчык ці дзяўчынка, ён напісаў свой верш, можа ён першы верш, да яшчэ трапіў на конкурс, да яшчэ атрымаў дыплом. Потым ужо многа нейкіх такіх будзей спраў, многа падзей, але тое, што было ў школе, яно навечна. Мне здаецца, вось у гэтым сэнс справы, якая робіцца тут, у Лунине. Это праздник души деревни. Поэтому мы стараемся, чтобы он не угас. Если даже рамки областного мы не сможем держать или по каким-то другим обстоятельствам районного плана, учителей, детей, которые пишут, мы традиционно будем приглашать каждый год в нашу школу. И Лунинская осень, она будет продолжаться. Мария Кобіс, Юрий Печур, Александр Дзяшенко, телерадиокомпания «Брест».